В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Сьогодні кожен з нас присутній у тій святині, чимсь вельми моцно подобне
да Божага Сына Езуса Христа, падобны хаця ж быў тым, што перад тым, як тут знайсціся ў гэтай святыні, трэба было адбыць гэтае падарожжа. Хтосьці жыве блізка, недалёка касцёла, хтосьці прыехаў з вёскі, але кожны тут прысутны адбыў гэтае сваё падарожжа. У Евангеліі Езус таксама сёння адбывае сваё падарожжа, і падчас гэтай вандроўкі спаткаецца з чалавекам, пасля размовы, з якім кіруе яму словы «Вялікая твоя вера». Чаму так Езус сказаў і што там адбылося паміж ім і той асобай, з якой ён размаўляў, з якой спаткаўся, Евангелие нам раскажа. Але мы таксама будзьмы падчас гэтай святой імшы гатовымі Богу расказаць ту прычыну, чаму мы сёння сюды прыйшлі. Не столькі правільную, бо нядзеля трэба быць у касцёле. Можа, не столькі пабожную, толькі тую асабістую, дзеля чаго хачу з Езусам Христом спаткацца, аб чым хачу з ім паразмаўляць, каго і якую жыццёвую сітуацыю хачу яму даверыць. Нягледзячы на тое, на тыя абставіны, што папярэджвала тое наше прыйсце ў святыню. Трэба забыцца трошкі аб тым, што было, можа, і не трэба. Каму як. Ежели перашкаджае, то забыцца, если не перашкаджае, то припомніць тыя абставіны, чаму мы тут ёсць. В нашей супольной молитве просим Пана Бога ласка Его, благословения, інтенції нашей парафії, усіх тут присутних. Одночасово з подякою за тое, што дае нам магчымасць у Яго верыць. За ўсё тое, што нас ад Бога аддаляе, за ўсе гэтыя перашкоды у жыцці духоўным, перапросім Яго, каб мы годна прынялі Езуса Христа у святой камуні. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марію, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашего. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, А на землі спокою, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе,
Кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Божа, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне народный, Иисус Христе, Пане Божа, Богу Божий, Сыне Бойцова, берешь на себе грехи свету, смилуйся над нами. Берешь на себе грехи свету, прими моление наше, яким сидишь проворучайся, смилуйся над нами. Только Ты святый, только Ты наш Бог. Только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым, хвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Боже, Ты подрыхтовал для тых, кто Тебя любит, великие духовные богатства. Наполни наше сердце гарачей любовью до Тебе, каб мы могли ва ўсім і больш за ўсё Цябе любілі і атрымалі абяцаную спадчыну, якая большая за наши жаданні. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Заховуйте правосуддя і чините справедливость, бо ходко прийде збавлення моє, і об'явиться справедливость моя. Сынов чужоземцев, якія долучилися до Пана, каб служить Йому і любить ім'я Пана, каб бить Його слугами, усіх, хто заховує суботу, каб не ганьбить яе, і тих, хто моцно тримається майго заповіту, узвяду на гору мою святую, і устешу их у моим доме молитвы. Усе спаления ихные и ахвяры будут досподобы мне и на ахвярнику моим, бо дом мой будет названы домом молитвы для всех народов». Это Слово Божие. Няхай усе народы славят Тебе, Божа. Няхай усе народы славят Тебе, Божа. Няхай Бог змилуется над нами и благословить нас. Няхай зазяє обличчя Яго над нами, каб на землі ми спознали Ягоную дорогу, між усіми народами Яго збавлення. Няхай усе народи
славять Тебе, Божа. Няхай веселятся и радуются усе племены, бо Ты судишь народы поводле правды, и племенами на земли керуешь. Няхай усе народы славять Тебе, Божа. Няхай славять Тебе народы, Божа. Няхай славять Тебе народы все. Няхай Бог нас благословляет. Няхай боятся Его все межи земли. Няхай усе народы славят Тебе, Божа. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, я кажу вам, язычникам, як апостол язычникаў, я праслаўляю служэнне сваё, каб абудзіць руплівасць сярод сваіх суродзічаў і каб давесці да збаўлення некаторых з іх. Бо калі адкідванне іх – гэта прымірэнне для свету, то што ж тады іх прыняцце, калі не паўстанне да жыцця з памерлых? Дары і пакліканне Божае нязменныя. Як і вы некалі былі непаслухмяныя Богу, а цяпер памілаваны праз непаслухмянасць іхнюю, гэтак і яны цяпер непаслухмяныя, каб праз змілаванне над вамі і самі яны памілаваныя былі. Таму што Бог замкнуў усіх у непаслухмянасць, каб усіх памілаваць. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Иисус обвящав Евангелие в благодарстве и лячил усялякие хворобы у людей. Аллилуйя, Пан з вами. И с Духом Твоим. Слово Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. Той час Єсус вийшов і скерувався у землі Тира і Сидона. Ось жінка з Ханаана вийшла з тих околиць і почала кричати йому слід: «Змилуйся надо мною, Пане, сине Давида. Моя дочка тяжко опантаная злим духом». Але Єсус не відказував їй ні слова. Тоді учні Його підійшли і Його просили: «Отпусти її, бо вона кричить услід за нами». Єсус сказав у відказ: «Я єсть посланий тільки до загинувших овечек з дому Ізраїля». І наш підійшла, поклонилася йому і казала: «Пане, допоможи мені». Але він сказав у відказ:
Нягожа мне забраць хлеб у дзяцей і кінуць яго шчанятам. Яна адказала: так, пані. Але шчаняты ядуць крошкі, якія падаюць са стала гаспадароў іхніх. Тады Езус сказаў ёй у адказ: жанчына, вялікая твая вера. Няхай станецца табе, як жадаеш. З гэтага моманту яе дачка стала здаровай. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Калі ты чагосьці не маеш, чи ў кішэні, чи ў жыцці, чи ў галаве, і перажываеш за тое, што ты гэта страціў, то гэта пустыя перажыванні, няма прычыны, бо ў цябе этого і так няма. Але ёсць прычына перажываць, калі ты меў магчымасць атрымаць штосьці каштоўнае, дарагое, тое, што заўсёды будзе ратаваць твоё жыццё і нічога для гэтага не зрабіў, то ёсць прычына. Якая прычына наогул таго, што Езус размаўляе за сваімі вучнямі, іх выбірае, адбывае, так як сёння гэта падарожжа, аздараўляе хворых, выганяе злых духаў. Якая прычына, што ён мае такое літаснае сэрца да людзей, калі кажа, яны як авечкі без пастыра. Якая прычына, калі адчувае, што нават хтосьці дакрануўся да яго адзення і моц з яго выходзіць. Што з Христом адбываецца, што ён хоча праз гэта кожнаму з нас сёння сказаць, чаго ад нас таксама чакае. Бо мы разумеем, што ўсё, што ў нашым жыцці адбываецца, гэта дар Бога. І разумеем таксама, што калі табе хтосьці штосьці дараваў, нават калі ты на гэта не заслугоўваеш, то гэты дар, ён аўтаматычна збуджае тваю ўдзячнасць. Можа, гэту ўдзячнасць Езус шукаў? Можа быць. Але яшчэ больш, напэўна, шукаў чагосьці іншага, яшчэ большага. І што, аб чым ёсць мова? Два раза в Евангелии, калі будем чытаць Евангелие, Езус гаворыць гэтыя словы: «Вялікая твоя вера». Не гаворыць: «Вялікае твоё цярпенне, вялікая твоя роспач, вялікая твоя бяда. Как мне тебя жалко, бо ты больной. Как я тебе спаўчую, бо ты голодный». На гары благословленняў гаворыць так, як канстытуцыю жыцця хрысціяніна, то да.
але асабіста не канцэнтруецца на чымсь такім, як пра што я казаў. Але гаворыць аб тым, альбо часамі пытаецца: а дзе твая вера? І наогул, так сённяшнім, слухаючы гэта Евангелие, мы сябе запыталіся, напэўна, у чым была гэтая вера жанчыны? Што пазволіла Христу сказаць, што яна ў яе вялікая? Евангеліст Марк пасля таксама ў сваёй Евангеліі дадае, гаворачы аб гэтай сцэне, пасля таго, што апошнія словы сказала эта жанчына, што шчаняткі ядуць закрушын, якія спадаюць на зямлю са сталоў. Езус гаворыць такія словы, што дзеля таго, што цяпер прагучала: ідзі дадому, твая дачка здаровая, пасля гэтага ўсяго. А што перад гэтым усім паміж імі адбылося? Евангелие нам гаворыць, што Езус адбывае сваё падарожжа. Ніводзін крок Езус проста так па зямлі не зрабіў. Заўсёды была прычына. Не пустая, не надуманая. У яе была цэль. Калі чалавек у сваім жыцці страціць цэль сваіх дзеянняў, учынкаў, думкаў, дзеля чаго это он так думаю, дзеля чаго гэта раблю, то гаворыць, чым далей, так можна пачуць, уже і не варта рабіць. Бо сам не ведаю, мы часамі самі пра сябе гаворым: вот подумал, а не знаю, почему подумал. Альбо зрабіў то і не знаю, почему. Вот у Христа заўсёды ён ведаў, чаму і дзеля чаго, а яшчэ больш для каго. Перад тым, як спаткаўся Езус з гэтай жанчынаю, якая не належала да народу габрэйскага, не належала да гэтага культу ў святыні ў Іерусаліме, не гаварыла, калі прыходзіць у святыню: святы, святы Бог Ізраіля, патроючы не вызнавала гэтага нічога. Не складала ніякіх афяраў у гэтай святыні. Прыказанняў гэтых Божых Торы не ведала. То значыць, не была такая правільна выхаваная ў гэтай рэлігіі. Была паганкаю. Іншы культ, іншая вера, а можа зусім, як гаворыць, ні туды, ні сюды. Як адзін адказвае, што няма Бога, я ў яго не веру. Можа быць, і яна так гаварыла ў сваім жыцці. Альбо ёсць гэтыя башкі, якія мне ні ў чым не памагаюць. Вот так жыла. І гэтыя землі, куды Езус прыходзіць, паводле веры народу Ізраіля. Это землі 7 цяжкіх грахоў супраць Бога. Проклятыя. Там жывуць тыя, которые выступаюць супраць Бога. І габрэй не павінен быў не вітацца з такімі людзьмі, не размаўляць, тым болей не саграшыў бы ён, калі бы прайшоў побач. І на першы погляд так Езус і захоўваецца. Калі этой жанчына ідзе ўслед за імі, за апосталамі, і крычыць услед ім, а крычыць правільныя слова. Што спавадавала, якая прычына, што яна даведалася ўсё аб Езусе, што гавораць правідловыя яму словы. Езус пробаваў сваім вучням укласці ўжо тады, калі
абраў іх, кім ён ёсць. А яна ўжо іх гаворыць гэтыя словы. Тая, которая не знае Бога Израиля. Езу, сын Давида, змілуйся надо мною. Знае, што прыйдзе Месія, які з роду Давіда, збаўца людзей. Змілуйся надо мною, бо моя дачка, але сябе ставіць на першае месца ў гэтым моменце. Хтосьці гаворыць, можа, адчувала гэтую віну за тое, што сталася з яе дачкою. Можа, так часамі ёсць, што бацькі думаюць, што маё дзіцё нешчаслівае, бо я награшыла, бо я награшыў. І гаворыць, калі прыходзіць такі момент, такі в наше выпрабаванне, в наше жыццё, знанае нам слово, калі трывога, то да Бога. Вот з'явілася гэта трывога ў жыцці гэтай жанчыны. Тыя мясцовыя служителі культа з яе народа. Невядома, сколько да каго яна звярталася, напэўна, звярталася. Напэўна, штосьці страціла са сваёй маёмасці, аддаўшы ім не одну копейку, афераваўшы. Тоже не памагае. Евангелие гаворыць таксама, што з гэтымі культам, які адбываўся на тэрэне Тыру і Сідону, культам Бога Баала, ідала, бароліся, супрацьстаялі гэтаму ўсяму прарокі, вялікія прарокі. Пророк Ісая, якого Єсус успоминає часто, пророк Ілія. Вот вона належала до этого народа. Вот такая у яе історія життєва. Але вона навчилася правідлових словаў, так як ми вельмі часто, коли тривога, то до Бога, правідлових молитв навчились. Не узнав, ойче наш навчився. Не ведаў, де костёл, пришел у костёл. Не ходил на имшу, прихожу на имшу, а не помогает. Так, как по замкнутому кругу. И вот думаем себе, что вот, помолился, и этой молитвы вертаюсь до дома, а была беда, еще горшая беда. И себе думаем, что это наша молитва, выезжая этого суфиту, никуда не ушли, тут и не остались. Не выслуханные, не принятые. Может, полохая, знаешь, наибольше у нас такая тишиня, за которой так, подчас якой разважаем, что со мною не так. Вельми часто люди, которые такие сварливые, нервные, которые все не подобается, то их я пытаюсь, а як ты сам с собою, коли вот один остаешься у дома? Коли зазираешь у свое сердце, что тебе тому им не подобается? И молчить. Бо шмат чаго ёсць. І гэтая бяда, і он эту бяду бачыць у іншых, і нема супакою. Езус гаворыць сёння аб тым, што ён пасланы да народу абранага. Як бы звяртае ўвагу этой жанчыне на тое, што задумайся. Подумай над собою. Народ габрэйскі – это народ габрэйскі, а ты? Які ты ёсць? Пачынай прымаць самого сябе, бо без прыняцця самого сябе, свайго жыцця, сваіх жыццёвай сітуацыі, не бедаванне над ёю, вельмі часто не асуджанне самого сябе, бо я такі за свае грахі сам сябе так буду бичаваць, пакутаваць, сам сабе пакуту налажу і так далей. Только прымі той і той факт, што так ёсць у тваім жыцці. Тут гаворыцца таксама о дзіцяці гэтай жанчыны.
мне здарылася калісь браць удзел в экзарцызмах, я можа, расказваў, хто чуў, хто не чуў. То вельмі страшна это людзі захоўваюцца. Як бы ты гаворыш з чалавекам з абалочкай, а што тут унутры, ты не ведаеш. І калі гэта выяўляецца, то ты не можаш сабе вyobrazić, што так чалавек можа захоўвацца. Гэтыя людзі гаўкаюць, і хрукаюць, і плююцца, і валасы сабе на галаве дзяруць. І на Бога, і на цябе, і ўсё, што хочаш. І твае грахі табе могуць расказаць. І будь добры, ты ім памажы, да? То лепей ты так думаеш, на што ты увязываешься в это ўсё? Дзеля чаго табе это патрэбна? Вот і Езус ёй гаворыць, я пасланы дадому, да авечак з дому Ізраіля. Навошта мне патрэбны твои праблемы? Ідзі да сваіх тых Баалаў, хай цябе не спасаюць, ратуюць. А я буду ратаваць тых, которые з Богом маюць запавет, бо ты поза запаветам. Але сённяшняя думка Божого Слова то нас падводзіць пад тое, што ніхто пасля таго, як Христос прыйшоў на зямлю, як ён шукае веру сярод людзей, ніхто ўжо не поза запаветам з Богом. Во Христе Бог Отец Небесны заключае з намі новы запавет, хоча даць яго нам як збаўцу. І сённяшняе Евангелие памалу нас пад гэтага падводзіць, што дзякуючы гэтай жанчыне, што далей паміж імі будзе адбывацца, што во Христе ёсць збаўленне. Не багацце, не здароўе, не статус, не ўшанаванне сярод людзей, бо прарокі былі таксама нешанаваныя. Не аб гэтым рэч. Толькі тыя адносіны паміж табой, ты і Езус. Вот гэта так напраўда далей будзе прамяняваць на ўсё жыццё чалавека, калі паміж мном і Христом тая гармонія. Я ведаю, хто я ведаю, хто ён для мяне. Як захаваліся сённяшнія апосталы, яны усталі. Хто хадзіў у святыню, у касцёл, на імшы быў, ведае, што Езус, яны яму дапамагалі ў чым. Людзей накармілі тых 5000 галодных, правда. Буру на моры перажылі. Калі быць блізка Христа, мы хочам вельмі часта, так, можа, наракаем на тое, што хочам быць блізка Бога, але калі Пан Бог нас бярэ у свой абарот, то вельмі часта нам то не падабаецца, бо той ад нас нешта хоча, той нас просіць, там надо нас быць, тут яшчэ штосьці адбываецца такое. Пан Бог нас пытаецца, чи ты хочаш направда быць са мною? А калі хочаш, то ідзі за Христом. Не наракай, не бойся, будь адважлівы, адвагі. І яны гавораць яму тыя, которых ён паклікаў, чтобы людзям сведчыць Божае міласердзе. Адпраў яе. Не звяртай увагі на тое, што ўдома там у ёй адбываецца, што там эта яе дачка не спіць, крычыць, што ўдома там невядома што, сумасшествие. Езу, адпраў яе, бо ты устал, мы устали. Как говорится, будь чалавечны. Каб Езус іх паслухаў. Каб было толькі па-чалавечы, то і бяда бы гэта засталася. І нічога далей, то, што Евангелие гаворыць, на гэтым бы мы б нічога не даведаліся. Нічога б для сябе не скарысталі, калі толькі думаць па-чалавечы. Але калі дапускаем, што трэба больш слухаць Бога, чым людзей, то наше жыццё будзе выглядаць іначай. Цяпер да жанчын скірую слова. Вот ваш муж укоханы, калі ёсць дзеці вашы. Як вы любіце, калі да вас звяртаюцца? По імені отчеству? Не.
Ну, у каждого есть какое-то свое слово особистое, правда? Там мамочка, там, доченька, там, ласточка там, и так далее. Падчас перед тым, як я, насколько памятаю, может, теперь иначе, когда приезжая жених у дом невесты и хочет ее с дому забирать, там есть выкуп, правда, там конкурсы отбываются. И почина, а как ты будешь ее любить, рассказывай. И вот он там целое летание, какая она там супергерл, да. И когда уже все будут наслухаются, как он и какая она хорошая, тогда выходит красавица. Ну так есть, да. Я к чему это все веду, да? Что не было такого летания со стороны Иисуса до этой женщины, какая она супергерл, какая она звезда. А с чем он ее сравнивает? С чем порівновує? Ну, кажите. А то скажете, что Ксенц тут всех женщин щенятками поназывал. Так говорит Евангелие, да, что ты просишь, але Иисус говорит, невольно, мое благословение, свое благословение он порівновує до хлеба, до того, что умацовывая сердце человека. В Библии хлеб там умацовывая сердце слабое человека. Невольно этот хлеб дать тым, которые на этот хлеб не заслуговують. Але што паміж імі адбылося, што тую, якую ён не ведаў, якую не чуў, зігнарыраваў уже 2 разы альбо 3, цяпер яна з імі знаходзіцца ўжо разам пры адным стале. Але параўнанне невольна забраць, параўноўвае да такого шчыночка, который ў доме. Ужо яна пры ім. Вот чаго яна дабілася, праз сваю настойлівасць, неадступнасць. Праз тое, што не звяртала ўвагу на што іншыя скажуць. Бо вельмі часта мы адступаемся, бо на гэта так пад прэсіяй сваёй біяграфіі жывём, пад прэсіяй каких-то там, не ведаю, правил пісаных, непісаных. Тебе можно до Бога звяртацца, а ей нельзя. Усім можна. Но каб так был, Иисус пришел усіх ратаваць. Идите на увесь свет, обвяшчайце Евангелие, хрестячи в імя Отца и Сына Духа Святого, то Его слова воскреслого. Але ад гэтай жанчыны, гляньте, каб яна так была такая вот самолюбная, каб такая была гордая, как корону у себе на голове носила, каб себе сказала, ай, уже терпели мы с моей дочкой, уже ведаю, як з ёй захоўвацца, как там обходиться с ёй, и далее будем терпеть. Але она мае конкретную цель и конкретную причину, и от яе не отступается. И далее говорить, и не тратить при всем гэтым розум. Вот той аргумент, который Иисус уживая, что ты не шчанёчак такі маленькі. Да? Вот. Яна говорить так, что гэты хлеб, который падает, да, люди ядуть, щенятки в доме, которые находятся, так, и комнатные эти собачки. У вас тоже дома что-то есть такое, вот такое вами любимое, вот, притульное. Ради чего вы там идете в магазин, купляете этот вискас для своего мурзика, там, как же так с пенсии не купить, правда? Вот так есть. Але не справа у покупках, справа у тым, что там паміж Езусам и этой жанчынай адбываецца. Ён яе, да, сравняў з этой собачонкой. Вот как была такая царица она была, так думала, что я такая супер. Закрутилася бы и сказала, раз так, то добро. Ты до своих, до из Израиля, а я как-нибудь уже сама. Jednak nie. Евангелие говорит об том, что она попросила у Иисуса
не тую крушунку, который шчанічок есть, вот какой-то там кусочек хлеба, который упал, але а драбинку от этого кусочка, минимум от минимума. Вот что я напросил у его. Мы в своих молитвах просим, может, великие речи, ну, то добре. Але Єсус в Евангелії говорив, що у дробних речах, у дробних, верний, того над великими поставлю. Бог не заігнорує там твою справу, коли там что-то буде так потрібно тобі в великих масштабах. Але шануй гэта, думай аб тым, а тым маленькім. Бо і ти так у очах Божих можеш бути маленьким, да? Але вельмі великія справи носить у своїм серці. І от Єсус сьогодні за гэту жанчыну хваліць, за это великое бесстрашное сердце, что она не отступилась. Не было в ім гордости, только была полная отданность ему, покора. Мы, можем, недооцениваем этой такой поставы смиренности. Але першае благословение, якое Єсус кіруе да тых, хто його слухае на гаре благословення, благословленыя убогія духом, якія ведаюць, кім ёсць ён і знаюць сваё месца. Не прыніжаныя, не забытыя, не потоптаныя, только Богом злюбленыя. І он дзеля таго адбываў гэтае падарожжа, да? Каб ты акрушаны, то вот так вот мы приходим у святыню. Сколько таких вот окрушин, сколько зерняток пшеничных было с молота, как был вот белый хлеб, как позднее он стал телом Христа. Вот дробная зернятка. Але якія вялікія справы адбываюцца ў нашых сэрцах, калі мы ўсё робім дзеля таго, каб гэты белы хлеб Христа у камуніі прыняць. Мы ў чымсь падобныя да гэтай жанчыны. Засталося толькі так сам на сам, можа, калі вернецеся дадому, без думак о тым, што ваши молитвы далей 4 сцен не пойдуць, толькі аб тым, што я і Езус ёсць в моем сердце, Он в моем житті, Он меня слухає, Ему доверить. Аминь. Я опять вас много тримаю, скажут, тут скоро не будет, никто не приходит на эту имшу, коли отец Андрей веде имшу. 45 минут, как в школе, да? Але хочется поделиться тем, что на сердце. От сердца к сердцу, кто хочет, приймає, дай Боже. Веру в единого Бога, Отца Усемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего, одинородного, Зайца народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створеного, одиносутного Отцу, раз якого усё сталось. И Он для нас, людей, и для нашего збавления, зышел с неба и утеловился от Духа Святого с Девы Марии и стался человеком, укрыжованный так само за нас при Понским Пилате, был замученный и похованный. На третий день воскрес с Писанием и взошел на небо праворуч Отца, и снова придя у хвале судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру у Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином
належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарок. Адзін святы каталіцкі і апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост дзеля адпушчэння грахоў і жыцця вечнага в будучым свеце. Амин. Да Бога Отца Нябеснага, праз пасрэдніцтва Яго мілаванага Сына Езуса Христа, які шукае веру сярод людзей, даручае нашы супольныя малітвы і просьбы. Молімся за ўвесь народ Божы, каб з нядзельнай літургіі ён чэрпаў сілы для будавання духовай святыні Касцёла. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молімся за прадстаўнікоў улады, каб яны ўмелі мудра вырашаць грамадскія праблемы і аддана служылі свайму народу. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молімся за парафіяльныя супольнасці, каб яны былі прыкладам хрысціянскай любові. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молімся за хворых і церпячых, каб яны праз людскую добразычлівасць паўней спазналі Божую міласэрнасць. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молімся за ўдоў і самотных жанчын, каб у супольнасці Касцёла яны знайшлі дапамогу і падтрымку. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молімся аб Божым благаслаўленні, дарах Духа Святога, дары здароўя, супакоя, аб апецы Маці Божай і станоўчым вырашэнні праблемнай жыццёвай сітуацыі для Андрэя. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молімся аб Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай, дары здароўя для Паўла, Рэгіны і Паўла. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молімся аб жыцці вечным для Ўладзіславы, у першую гадавіну па смерці, таксама для Станіславы, Адольфа, Іосіфа і Яніны. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб Божае Слова перамяніла нашае жыццё на лепшае. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. Аб тых акрушаных веры, Богу знаных, з падзякаю Цябе просім. Выслухай нас, Пане, праз Христа, Пана нашага. Амен. Молитеся, браты і сёстры, каб маю і вашую ахвяру прыняў Бог, Отец Усемагутны. З рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего,
а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Прымі, ласкавы Войча, гэтыя дары, у якіх адбываецца цудоўная перамена, каб мы, ахвяруючы Табе тое, што ад Цябе паходзіць, маглі прыняць Цябе самаго ў Тваім Сыне, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Паван з вамі И с Духом Твоим. угору серцеве, Возносим их на Пана. подякує Пану Богу нашому. Он на это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, всемагутны і вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Маріі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутний, небо и і земля полная хвали Твоей. Хосанна на вершине, благословенный Твой, приходит ім'я Пана. Хосанна на вершине. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святого, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння граху. Гэта чыніце на маю памяць.
Свята великая таямница веры, Обвящаем смерть Твою, Хвалинесу, вызнаем Твою воскресение, и и чакаем Твоего престяпая. Вспоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келіх збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удоскональ его в любови, разом с папом нашим Львом, біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з этого світу. І дозволь им убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечным, в єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом, оборонцем Костела, со святыми апостолами, всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутний, в єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Сын Божий стался человеком, как мы себе отчували детьми Божьими. Тому осмеливаемся казаться. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, я в небе так на земли. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, как и мы отпускаем виноваты нашим. Не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокой у дні наші, допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Дарс и моц, хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, хай заўсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баран
себе грехи свету, змилуйся над нами, Богу Божий, Які береш на на себе грехи свету, а дари нас упокоем. Это Христос, баранок Божий. Это той, хто бере на себе грехи свету. Благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровленная душа моя.
Молимся. Добрый Божа, Ты праз гэты сакрамент даў нам удзел у жыцці Твайго Сына. Покорно Тебе просим, дапамажы нам верно наследовать Яго на зямлі, каб мы могли удзельнічаць у Яго нябеснай славе, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Сядьте, ласка, об'яви зробимо. На тым тыдні мы адзначаем літургічны ўспамін 20 жніўня святого Бернарда, пата і доктара навукі Касцёла, 21 жніўня ўспамін святого Пія, 10 папы Рымскага, у суботу, 22 жніўня ўспамін на свяцейшай панны Маріі Каралевай. У бліжэйшы час адбудуцца персанальныя змены ў нашай супольнасці. Сясцёр місіянарак Святой Сям'і, сястра Кацярына заканчивае сваё служэнне ў нашай парафіі і распачынае яго на іншай пляцоўцы. Для нас жа прыедзе сястра Вікторія. Дзякаваць Пану Богу за дар служэння сястры Кацярыны будзем у нядзелю 23 жніўня падчас святой імшы у 12 гадзін. Ужо хутка ў нашай парафіі распачнецца новы катэхетычны год. Заахвочваем запісваць на падрыхтоўку да першай камуніі дзяцей ад 3 класы і ўзвыш. Заняткі распачнуцца у аўторак, 8 верасня. За ўсёй неабходнай інфармацыі можна звяртацца да сястры Яны. У суботу, 22 жніўня, адбудзецца аўтобусная пілігрымка на ўрачыстасць кансекрацыі нашай святыні у Смалевічах. Адпраўленне аўтобуса ў 9 гадзін з раніцы з паркоўкі каля касцёла. Таксама ў наступную ўжо суботу, 29 жніўня, адбудзецца аўтобусная пілігрымка на ўрачыстасць кансекрацыі касцёла ў Жупранах. Адпраўленне аўтобуса ў 8:30 з ранак ля паркоўкі ТЭЦ «Тройка» у Маладэчні. Прыпынак каля касцёла ў Лебедзева ў 8:50. Кошт удзелу ў пілігрымцы 20 рублёў. Запісацца да ўдзелу ў пілігрымцы можна ў парафіяльнай краме і сардэчна запрашаем. Это будзе не жарт, это будзе паважная таксама аб'ява. Яна датычыць усіх, хто запісаўся на атрыманне дапамогі ад Карітас у выглядзе курчанят. Выдача курчанят адбываецца 21 жніўня, пятніцу, у 10 гадзін з раніцы на паркоўцы каля касцёла святого Казіміра. У горадзе Маладзечна, вуліца Вялікі Гасцінец, 141. Курчанята жывыя, якія нясуць яйкі, ведаеце, не гэтыя замарожаныя, ножкі буша, толькі жывыя, правда? Вот. Таму хто запісаўся, хто не запісаўся, выбачайце, тут канкрэтная очередь, таму чакайце да года наступнага. Рыхтуйце балконы, каб там куры спявалі. У горадзе можна курэй трымаць на балконах или нет? Забаронена или нет? Люди крокодила у ваннах гадуюць, а курэй нельзя, правда? Ну, зразумелі. Шчыра дзякуем за кожную малітву, ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Асабліва падзяка кіруем тым, хто прыбіраў у касцёле на гэтым тыдні, яго упрыгожваў кветкамі, рыхтаваліся ўсе да кірмаша і рабіў святочныя дэкарацыі. За гэта добро Богом знанае і вамі учыненае, няхай вас узнагародзіць Пан Езус, святы наш Айцец Францішак.
Примите Божие благословение. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христовым. Дякуем Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змагань супроть спокусов и пасток злого духа. Нам оборону. Князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекла сатану і інших злих духов, які на згубу душу снують по світі. Амінь.